Нам предстоит непростой сезон, 16-й сезон в истории клуба. У нас есть соответствующие инновации. Нам предстоит сыграть, как уже посчитали журналисты, 70 игр. Поэтому, надеюсь, мы справимся, мы к этому подготовились. Яшчэ да першай гульні БГК ў хатнім турніры заснавальнік брэсцкай каманды Аляксандр Мяшкоў распавёў аб планах і задачах. Чэмпіёна краіны чакае вельмі насычаны графік. Адначасова ён будзе ўдзельнічаць у трох турнірах: лізе чэмпіёнаў, сехалізе і чэмпіянаце краіны. Кіраўнік клуба настроены аптымістычна. Каманда павінна годна выступіць ва ўсіх турнірах. Реально, такого сезона еще никогда не было. И команды такого уровня к нам еще никогда не попадали. Поэтому мы когда-то мечтали в Германии, чтобы о нас узнали. А сейчас о нас там уже знают, и два суперклуба немецких к нам приедут. И мы их здесь примем. Свой шлях за новымі гандбольнымі трафеямі БГК пачаў з упэўненай перамогі над фінскай камандай Рыйхімякі ў рамках хатняга кубка Белгазпрамбанка. Лік матчу 29-21. Склад каманды быў практычна аптымальным. Трэнер Сяргей Бябешка праверыў 23 іграка. Далей будуць сапернікі з Румыніі і Францыі. А ўжо ў канцы жніўня пачнецца гульнявы марафон у сехалізе і лізе чэмпіёнаў. Выиграем мы Лигу чемпионов, не выиграем, да, мы туда стремимся. Будут деньги у нас, не будут деньги. БГК имени Мешкова будет всегда. Здесь всегда душа, да? Здесь всегда комфорт. Вот так, чтобы было приятно людям общаться, встречаться, разговаривать. Вне зависимости от результата. Результат, он вторичен. Кубак Белгазпрамбанка завершыцца ў нядзелю. Уваход на ўсе матчы вольны. Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».